Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы. Нас можна і глядзець і слухаць праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. На 20 снежня, дзень чарговай сустрэчы Александра Лукашэнкі і Владимира Путина, апозіцыя прызначыла чарговую акцыю, скіраваную супраць паглыблення інтэграцыі Беларусі і России. І калі акцыю 7 снежня праўладныя каментаторы назвали акцией у падтрымку Александра Лукашэнкі на перамовах с Путиным, то на гэтую адрэагавалі зусім інакш. Цяпер усе, хто выйдзе на акцыю, ужо не кіраўніка Беларусі будуць падтрымліваць, а псаваць дзецям свята. Чаму апозіцыя прызначыла час і месца для свайго пратэсту менавіта у тым месцы, у той час, калі будуць там святкаваць дзеці, і ўвогуле пра планы на 20 снежня мы паговорым з маім госцем у студыі, а гэта намеснік старшыні беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі, сябра аргкамітэта антыінтэграцыйнага мітынга 20 снежня Олесь Арастович. Добрый день, господар Александр. Добрый день. Хотел бы одразу удокладнить, что я являюсь наместником Николая Викторовича Статкевича, а эта партия называется «Народная громада». Мы откинули белорусское социал-демократичное и приняли решение на съезде, что покидаем только «Народная громада». Ну, таким чынам Народная громада з'яўляецца адным з арганізатараў, ну і удзельнікам аргкамітэта по акцыі 20 снежня. Я, дарэчы, вось сказаў ад пачатку пра псаваць дзецям свята. Гэта не мае прыдумкі, не мае словы. Гэта учорашняя рэакцыя дзяржаўных СМІ, дзяржаўнага тэлебачання, дакладней тэлеканала АНТ. І вось сюжэт пра вот тое, як ацэньваюць дзяржмі заўтрашнюю акцыю, мы сёння, я вам прапаную паглядзець, паслухаць, каб вот вы тэзы, што яны закідваюць, таксама паслухалі на ўласныя вушы, калі раптам не чулі учора ці сёння. Калі ласка. Всех нас в детстве учили избегать сомнительных компаний и малознакомых людей, предупреждая, к чему это может привести. Но не все, когда выросли, запомнили эти уроки. Меня зовут Александр Злобин, и я дополню тему рискованных экскурсий по Минску. И прежде всего вспомним 7 декабря. В Сочи идут сложные переговоры Александра Лукашенко и Владимира Путина. Тема сугубо экономическая. Речь о создании равных условий для работы предприятий и граждан двух стран. То есть экономическом равноправии, которое лежит в основе общего союза Евразийской пятерки, а также союзного государства Беларуси и России. Особый вопрос – энергоресурсы. В этот же день в Минске собрались люди, которые против России, интеграции, равных условий, еще чего-то. Ведь у многих свой собственный набор отрицаний, который может и не совпадает с соседским. Дислокация – Дворец Республики и главная елка страны. Место, надо сказать, просторное, но не самое удобное. Но об этом позже. Сейчас о том, как все это происходило и к чему могло бы привести. На первый взгляд все было достаточно спокойно, но лишь на первый взгляд. Людей пришло не особенно много, но даже эту небольшую толпу лидеры и воеводы старались использовать максимально. Беремся за руки и заходим. И заходим. На первую! Зачем было так настойчиво штурмовать ступени Дворца Республики, чтобы спровоцировать милицию, получить яркую картинку, стать выше в своих глазах и глазах окружения? Не получилось с первого раза. Передислокация и еще попытка. Прекратили нарушать общественный порядок! Перед ворогом нации! Заходим сбоку! Заходим сбоку! Живем Беларусь! Живем Беларусь! Вы что снимаете? И вновь поражение. Эти действия вызывают множество вопросов. А что, если бы толпа была масштабнее, а люди максимально разогреты призывами и лозунгами? Давка могла завершиться увечьями. Кому это надо? А еще, есть ли у организаторов план действий против людей, которые радикализированы и готовы протестовать вне правил и вне закона? На этом фото, например, вполне очевидны инструменты революции. В те выходные обошлось без камней, без крови, без увечий. Но что будет в следующий раз? А лидеры оппозиции готовы повторить. И снова завод. К тем самым ступеням, чтобы вновь попытаться. Хотя очевидно, что организаторы не способны контролировать ситуацию, а значит, нет никаких гарантий безопасности. Может случиться что угодно.
Но в конце декабря не все используют Дворец Республики в качестве цитадели для отработки штурмовых навыков. Там проходят новогодние праздники для детей. И к елке приходят, чтобы окунуться в новогоднюю атмосферу. Об этом сегодня нельзя забывать. А теперь представьте, что дети, идущие на праздник, оказываются в центре неуправляемой толпы. Это действительно страшный сон любого родителя. Пока вся страна готовится к праздникам, другие его портят, не пытаясь разобраться в сути вопросов, услышать мнение других, большинства. Какие там праздники, у них одни амбиции на уме. Призывать на улицу, не думая о безопасности и последствиях – это очень сомнительная организация. И дополню, таким бы я не доверил даже пикник. Вось такі каментар наконт будучых і мінулых падзей быў учора па канале АНТ. Такім чынам, вось давайте з самага пачатку, спадар Александр. Пачынаецца ўсё з таго, што ідзе абмеркаванне сугуба эканамічных пытанняў. А вось апазіцыя і іншыя радыкалы, якія нібыта не хочуць нават разбірацца ў сутнасці пытання, выйшлі на вуліцу пратэставаць, невядома супраць чаго. Насамрэч, вот ваше меркаванне, сугуба эканамічнае пытанне, супраць чаго пратэстуем? Ведаеце, мы назіраем нашего президента не першы год, а больш за 20 гадоў. І мы памятаем, што ў свой час ён сказаў свайму народу наступнае, што он яго за цывілізаваным светам не павядзе. Потым мы чулі таксама ад яго, што калі трэба, то ён у Маскву папаўзе на каленях. Таму мы чуем свайго прэзідэнта, мы ведаем, што это якраз яго квінтэсэнцыя яго палітыкі міжнароднай у дачыненні до ўсходняга суседа. Таму мы так рэагуем. Мы в свой час ён атрымаў ад абставін палітычных незалежную краіну, але потым паглядзіце, яна ўваходзіць у блок, вайсковы блок, яна ўваходзіць у эканамічны блок Еўразэс. Што, мала? Мала гэтых арганізацыяў для того, чтобы выраўняць цэны на газ, на нафту, так, чтобы это было выгодно и России, и нам? Мы ведаем, што ў свой час Путін сказаў, што у 20 стагоддзі геапалітычная катастрофа адбылася. І эта катастрофа якраз тое, што распаўся Савецкі Саюз. Покрокова, вот эта померлая уже імперія, робіць усе намаганні, каб адрадзіць Савецкі Саюз у той ці іншай варыяцыі. Война на Украине как раз есть частка того, что робить путинский режим с этой краиной. Там у нас небеспека. Мы упэўнены, что Лукашенко находится под тиском, моцным тиском усходней суседки. Это усходняя суседка. Кажучи, что это всего лишь экономичные домовы, мы ведаем, что якраз палітыка есть матэрыялізаванае выражэнне эканомікі. Таму ведаем, што першы эканамічны крок з'яўляецца па сутнасці першым і палітычным. Таму мы выходзім не таму, што там таварыш, якого вы зараз прапанавалі яшчэ раз паслухаць, ён як чалавек, які працуе ў спецслужбах, ён падрыхтаваў тое, што яму даручілі. Мы карыстаемся Конституцией. А Конституция наша, вот первый артикул. Республика Беларусь обороняет свою незалежность и территориальную целостность. Конституционный лад, забеспечивая законность и правопорядок. Артикул 3. Адзінай крыніцай дзяржаўнай улады, носьбітам суверэнітэту ў Республіцы Беларусь з'яўляецца народ. Ад каго імя будет подписываться та дамова, якая плануецца на 20-го? От імя народа? Не. Тому народ повинен свой голос сказать, конечно. У голос ясно, зразумела, что мы лічым, это якраз есть один из кроков поглынания нашей краины.
Спадар Александр, тым не менш вот вас калі вы слухали, вот вы шараговы звычайны беларус, вы слухаеце вось гэты напружаны голас, які поўны такі перасцярогі, глядзіце, можа быць, на вот гэты скамянелы твар, страшно не становится? Ну, ведаеце, ну, ён выконвае тое, што яму даручілі. Ён падрыхтаваўся, атрабатывае свае грошы, а мы павінны карыстацца Канстытуцыяй. Мы не ведаем этого человека. Не ведаем. То, что он кажет, для меня незразумело. Он кажет, что там дети, а мы вороги детей, что мы будем детей этих каким-то чином с ними конфликтовать. Вы памятаете, в 2006 годзе з'явіўся на экранах чалавек, які казаў, што ён маў даручэнне крысу бросіць у ведро, потым настаять это все, а потым вылить у... І ўсе так баяліся. Шмат народу поверили, что сапраўды апозіцыя рыхтуе такую акцию, как забрудзіць воду, питную воду. То и самое и зараз происходит. Мы упэўнены, что это так. Таму мы еще раз вяртаемся до нашего народа. Мы страчиваем незалежность. Краіна ў небяспецы. Прислухайтесь до этого. Выйдите, не покидайте на своих детей тое, что повинны заработать ты. Вы отказанные за лёс своих детей и внуков. Одиная держава Советский Союз показала, что больше за 1500 человек наших белорусов, лепших сынов загинули в Афганистане. Кто-нибудь может потлумачить на ваш? Нет. Тому мы выйдем, зразумела, и будем казать, что нам самое главное для нашей краины это то, что дадено Богом, это незалежность. И мы будем боронить ее тем, что нам дозволяет Конституция. Вот так. Тым не менш, глядзіце, насамрэч я разумею, что так супала. Таму што святкаванне вось гэтыя навагоднія ялінкі у Палацы Рэспублікі планаваліся загадзя. Афіша была, што вот менавіта на 20-го, на вечар, таксама прызначаная адна з гэтых ялінак. І сапраўды вось такое супадзенне, там будуць гуляць дзеці, там не будуць гуляць, ці будуць бацькі з дзецьмі ісці на гэтую ялінку ў Палацы Рэспублікі, і ў гэты час збіраюцца людзі пратэставаць таксама на гэтай плошчы супраць інтэграцыі. Як вот развесці тых людзей, якія пратэстуюць, і тых людзей, якія ідуць святкаваць? Сапраўды, калі раптам узнікне нейкая такая непажаданая сітуацыя, якая-небудзь сілавая, калі праваахоўныя органы, да прыкладу, вырашаць разагнаць гэты мітынг, ці яшчэ што, могуць пацярпець людзі, якія вот выпадкова ідуць на гэтую ялінку. Ну, наколькі я ведаю, есть у нас дружина, якая здольна разделить площадь на тыя часткі, якія будут займаць дети, и ту частку, якую будет займаць народ. Мне думается, что мы здольны разделить эти две частки. Хочу додать, что Рождество Христово никто не сустракае перед Рождеством, пасля его. Так само и Новый год не варта сустракаць, калі ён еще не надышоў. Дзень нараджэння ніхто не адзначае да яго прыйсця, толькі пасля. І той дзень, калі яно надышло. Таму мне падаецца, што ніхто і не планаваў раней, што там павінны быць дзеці, але магчыма, што іх туды прывезуць. Таму мы разделім плошчу на две часткі, ці на тыя часткі прапорцыйна, колькі там будзе дзяцей, чтобы ніякіх сутыкненняў не было. Мы их любим, это наши дети, это наши внуки. Дарэчы, вот была такая заява от праўладных нейкіх вот, я не ведаю, актывістаў ці структур, там нейкі дракон, нейкі агафонаў, яшчэ нехта, якія зрабілі заяву, што яны таксама хочуць у гэты дзень, у гэты час правесці акцыю на Кастрычніцкай плошчы у падтрымку. Правда, яны не вызначыліся яшчэ ў падтрымку чаго, ну, падтрымку ўлады. І атрымліваецца, што увогуле нейкае месца збора ў гэты дзень, у гэты час на Кастрычніцкай плошчы будзе. З аднаго боку, выбачаюся, з аднаго боку мы маем
антыінтэграцыйны мітынг, з другого боку мы маем мітынг праўладны, з трэцяга боку дзеці, якія могуць туды ісці. І вот ці не атрымаецца такая некая сумяціца, а плюс яшчэ праваахоўныя органы са сваім мітынгам? Ну, глядзіце, тыя арганізацыі, якія вы зараз назвалі, яны ж не выказаліся, чаму яны ідуць туды. Магчыма, яны ідуць якраз разам з намі выступіць за незалежнасць, за самую важную каштоўнасць для краіны, яе незалежнасць. Хай прыходзіць, далучайцеся. Вы патрыёты Беларусі, далучайцеся. Ну, я до таго, што вельмі шмат народу будзе на плошчы і сапраўды у такой сітуацыі, асабліва калі знойдуцца якія-небудзь, ну, ці будуць запланаваныя якія-небудзь правакатары, то нават пры наяўнасці дружыны захаваць нейкі парадак дастаткова праблематычна. Ну, ведаеце, там, калі нешта будет адбывацца, ну, мы думаем, што мы здолеем неяк это ўсё упарадкаваць. Першае. Калі сапраўды там будуць рыхтавацца акцыі і правакацыі, мы здольны сысці адтуль. Не варта там знаходзіцца і ўдзельнічаць у этих правакацыях. Мы не для таго збіраемся. У нас іншыя мэты. Вот этот товарищ, который казаў, ён свою мэту акрэсліў так. Мы прыходзім туда, чтобы зрабіць нейкія беспарадкі. Нет. Мы приходим туда, чтобы высказаться за то, что Беларусь повинна захаваться как незалежная краина. И призываем у всех, кто здольны выказать это, удзельнічаць, поднять свой голос, узвысіць его. Не, я працытую, вот дзеля чаго вы там збіраецеся, каб выкарыстаць дварэц рэспублікі ў якасці цытадэлі для адпрацоўкі штурмавых навыкаў. Я вот гляжу на вас и думаю, ну вот такі вот Рэмба-штурмавік просто сядзіць перада мной. А колькі яшчэ прыйдзе? Ведаеце, што я 30 практычных гадоў адпрацаваў у БНТУ дацэнтам, кандыдатам навук на кафедры будаўнічай механікі. Я вучыў студэнтаў. Прыйшоў час, я не працую там, потому что уже просто узрост такі. Вось. Па-другое, звычайна павінна быць са стороны ўлады, калі яна знае, што павінна рабіць, да, вот такія вот правакацыйныя заявы. Ну, павінны быць. Они ж павінны адрабатываць свой хлеб. Павінны. Они даручаюць аднаму чалавеку, чалавек рыхтуе паперу, озвучивае некалькі раз ее, приходит на радио, еще раз озвучивае, пакуль это не прогучыць так, чтобы люди пачалі думаць, на самом справе ці апозіцыянеры, это ж не люди и так далее. Люди, патрыёты, яны любяць Беларусь, это для них самое галоўнае. Ай, ну ведаеце, вот калі вот мы вяртаемся до гэтага, няма калі там людям думаць про это. Вот пакуль уся краіна рыхтуецца да святаў, іншыя гэтыя свята псуюць, не спрабуючы разабрацца ў сутнасці пытанню. Ну вот все святкуюць, а вот сабралася нейкая вот купка, якая вот хоча сапсаваць свята. Слухайте, ну не о святе же ідзе тут гаворка. Гаворка ідзе аб тым, што ў гэты дзень, у гэты час у Санкт-Петербургу павінна адбыцца сустрэча двух прэзідэнтаў, якія павінны падрыхтаваць і падпісаць некаторыя паперы. Мы ведаем, што наш прэзідэнт казаў, што самай галоўнай мэтай для яго і ценностью, тут скажу так по-российску, з'яўляецца незалежнасць, суверенитет Республики Беларусь. По сутнасці мы падтрымліваем гэтыя выказы Александра Егоровича. Падтрымліваем. Мы згодны з прэзідэнтам. Мы ўвесь час, спачатку з 94-го года, заўсёды выступалі за незалежнасць нашай краіны. Яна ёсць, не страчвай яе, не страчвай. Ведай, што тебя Москва паступова ўцягвае ўсё розныя, назову так, ОДКБ, вайсковы блок, так, Еўразэс, эканамічны блок. Ну, хопіць, карыстайся тым, што есть. Навошта ствараць дзяржаву, якая ёсць складнікам ААН, Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Як это будзе? Была Беларусь, ты яе знішчыў. Як ты захаваешься як прэзідэнт у гісторыі, які меў і страціў? Тым не менш, вот, спадар Александр,
ці ёсць план вот два варыянта просто вы прыходзіце збіраюцца людзі пачынаюць збірацца людзі на плошчы і бачуць што там ну ці спантанна ці не спантанна падрыхтавана нейкая гулянка з удзелам дзяцей адбываецца там каля ялінкі і месца асаблівага на тое каб сабрацца на плошчы няма асабліва калі там яшчэ нейкую часціну плошчы занялі супрацоўнікі там ці нейкія дзіўныя аператары ў цывільным без акрэдытацыі ці з акрэдытацыяй МУС та самае месца няма другі варыянт вы падыходзіце падыходы перакрытыя вот што рабіць вот якія планы дзеяння Ну трэба завярнуцца да начальніка, які арганізаваў закрыццё плошчадзі, паслухаць, што ён нам скажа. Калі на самой справе мы пабачым, што там дзеці водзяць хараводы, што там адбываюцца акцыі, на якіх мы не павінны быць, это не наша акцыя. Мы сыдзем, конечно. Сыдзем куды? Па дамам? Не. Мы павінны, чтоб сысці, да, мы павінны ісці. Вот. Я думаю, что организованно пришли, организованно и сидим. Добра, дзяцей нема, просто ёсць нейкія там мінакі, якія ідуць там, скажем, у Палац Рэспублікі на ялінку, але праходы перакрытыя. Ці там, скажем, і вам просто кажуць, што вас папярэдзілі, гэта акцыя несанкцыянаваная, дазволу няма, мы вас не прапусцім туды. Няма чаго тут ствараць беспарадкі. Які адказ павінен мой быць? Я сказал, что мы не павінны дапусціць сутыкнений. Ни ў якім разе. Мирная, 100% мирная акция, на якую народ мае права згодна Конституции. Мирный. И нават это не протест. Это акция ў падтрымку незалежнасці. Мы не протестуем. Мы за незалежнасць. Это галоўнае. Вот там что будет рабіцца? Это означает, что яны, якія рыхтуюць там правокации, якраз они супраць незалежнасці Республики Беларусь. Можа, людзі не супраць, яны, як любяць казаць людзі ў пагонах, яны просто выконваюць загад. Але вот мяне цікавіць просто дзеянні вот вас, арганізатары гэтай акцыі. Што яны скажуць людзям? Вот зараз тады мы не можам прайсці на плошчу, таму зараз мы робім што? Вам сказать, что робим? Я вам сказал ясно, зразумела, что никаких сутыкнений не повинно быть. Это мирная акция, и она отбудется мирно, обовязково мирно. Потому что мы за, а не супраць. Я разумею, я просто удакладняю. А там что будет, то будет. Стануть ланцугом. Да, не допустим провокации. Провокации, коли есть, у них же есть певная мета у любой провокации. Так? Ось, мы павінны зрабіць так, каб іх мэта не была дасягнута. Іх мэта зрабіць нас гвалтаўнікамі. Іх мэта паказаць, што мы не цывілізаваныя людзі. Іх мэта паказаць, што Беларусь это есть частка России. Я разумею. Вот, спадар Александр, я рызыкую, што вы мяне таксама зараз запішыце ў правакатары, але тым не менш, вот вы ўсё ніяк не адказваеце на маё пытанне. Плошча перакрытая. Што арганізатары прапаноўваюць рабіць людзям канкрэтна? Я разумею, што не дапусціць правакацый, зразумела. Але што рабіць? Стаць ланцугом уздоўж праспекта, прайсці калонай, я не ведаю, там, да Купалаўскага тэатра, ці разысціся па дамах. Вот ёсць такі план? Конечно, ёсць план. План мирный. Зразумела, ён і як мирно разапрацоўваўся, так ён мирно павінен закончыцца. Мы павінны паказаць, што мы ёсць, што мы супраць. Што ёсць пэўныя людзі, якія выступаюць супраць таго, што Беларусь была священнай, недатыкальнай, никому ў галаву не прыйшло зрабіць так, каб Беларусь перестала існаваць. Пакрокавы этот аншлюс, ці адразу, мы павінны гэта сказаць. А тое, што они робяць свае правакацыі, хай робяць, Галоўнае ж нам паказаць народу, што ёсць некаторая частка людзей, іх, магчыма, бальшыня, а я думаю, што бальшыня, таму што исследования показали, што только 15% готовы об'яднацца за Россию адзіную краіну. Астатнія не. Нехай бы эканамічная інтэграцыя, но палітычная не. Мы павінны паказаць,
Я вяртаюся до свайго пытання. Чацвёрты раз. Якім чынам паказаць? Ну, паглядзіце. Прыходзяць з того боку людзі, якія маюць адпаведныя паперы і адпаведны приказ. Яны скажуць, ну, площа перакрыта. Да, разыходзьцеся. Да, разыходзьцеся. Ну што ж, павінны разысціся, конечно. Площа – это не мэта. Площа – это не ёсць мэта. Калі ты уступіў на площу, это означае, што ты захаваў незалежнасць Беларусі. Не, конечно, не. Зразумела. Тады я зразумеў вас так. Вы падыходзіце, так, падыходзяць людзі, пачынаюць падыходзіць да плошчы. Там вот а пэўным часе прызначаная акцыя. Да гэтага часу людзі пачынаюць падыходзіць, іх сустракаюць супрацоўнікі міліцыі, як было мінулы раз, там, скажем, с мегафонам, прадстаўнік МУС, там, інфармацыйнай службы і кажа, там, вы тут парушаеце заканадаўства, разыходзьце па дамам. Людзі кажуць, ну добра, раз парушаем, і кажуць, разыходзіцца па дамам, значит, мы разыходзімся. Яны разворачиваются и идут назад, так? Ну, все разом. Ну, мы ж павінны разысціся, ну, это ж арганізавана, ну, а не бегчы ў розныя бакі. Ну, не ўсе ж... Той, хто кіруе этой акцыяй, павінен сказаць, звярнуцца да народа, сказаць, што адбылося тое-тое. Нам забараняюць захоўваць незалежнасць нашай краіны. Ёсць структуры, якія зацікаўлены, каб яна, наша краіна, не існавала. Мы звернемся до народа. Народ павінен вырашаць свой лёс, а не я, напрыклад, ці іншы сябра. Добра, просто конкретная Республікі Беларусь. Ситуация. Да прыкладу, я вот вырашыў пайсці на гэтую акцыю. Я вырашыў прыйсці загадзя. Там за паўгадзіны. Вот за паўгадзіны я падыходжу да плошчы, а там мяне ўжо сустракаюць і кажуць, разыходзьцеся. Мне ўсё ж такі разыходзіцца ці чакаць, пакуль прыйдуць яшчэ людзі, каб потым разам паслухаць зварот арганізатараў акцыі. Калі вам прапануюць сысці з плошчы, то вы павінны выканаць загад. Абавязкова. Не правакаваць спецслужбы. Ісці на акцыю мірна, калі вам сказалі, не, павінны сысці з гэтай акцыі. Мірна. Але павінны паслухаць, ну, вы ж там вырашаеце. Самі пастаньце там, напрыклад, сквер есть, там есть трибуна. Ну, паглядзіце, што робіцца на этой площади. Адыдзіце на тую на 100, 200, 300 метров. Тую адлегласць, дзе вы можете паглядзець, што там адбываецца. Не правакуйце спецслужбы. Апыньцеся на Акрэсціна, у лепшым выпадку, у горшых месцах. Так што, людзі, шануйце сваю свабоду. Не подставляйте свою голову под дубинки, не провокуйте милицию. Она выконывает свой загад. Может, там есть люди, мы упевнены, что есть люди, для яких незалежность – это не просто пустый звук, для яких это каштовность. Они выконывают свой, то, что и куда их послали. Так что мирно мы повинны показать, что мы есть, и наша мета – заховать незалежность. Провокации – это их тых, якія супраць незалежнасці, яны будуць правакаваць, но мы павінны не паддавацца на правакацыю. Ну, але вы вот раіце тым людзям, якія прыйшлі і пачулі ад супрацоўнікаў праваахоўных органаў там загад разыходзьцеся, ці там плошча перакрыта, сюды не ідзіце, не бегчы хуценька ў метро, ехаць дамоў і там з дома ўключаць стрым, каб паглядзець там дзе-небудзь там на сайце Еўрарадыё, там што адбываецца на плошчы, а пайсці там паглядзець на зімовы фонтан Паніковскаму, ой, хлопчыку з гусем, там, ці пачытаць афішы Купалаўскага тэатра. Зразумела, адысці на тую дыстанцыю, дзе будзеце адчуваць сябе ў небяспецы. А там вы глядзіце, ну, разумееце, што ёсць арганізатары, якія зробяць так, каб вас, грубо кажучи, не падставіць. У гэты час набыць сугуба мирная акция, сугуба. Добра, але ў такой сітуацыі, калі вот так вот будуць развівацца падзеі, людзі там разыдуцца у розныя бакі, ну хай сабе і недалёка, але ці дасягне заяўленая першапачатковая мэта акцыі вот сваёй мэты? Я скажу так. Оборона незалежности – это долгая
цяжкая праца. Праца ўсяго народа. У 41 году мы страцілі незалежнасць. Вядома чаму. Потому что не готовы был Советский Союз супрацьстаяць агрэсіі Гітлера. Страцілі незалежнасць. Але это была гвалтоўная страта незалежнасці, гвалтоўная. А зараз адбываецца іншы, па-іншаму, пакрокава. Пакрокава кожны крок здаецца незразумелым і нават для многіх людзей і незаўважаным. Але калі вы вывучаеце гісторыю, вы бачыце, што алгарытмы адны і тыя ж. Імперія заўсёды хоча пашырацца. Вы паглядзіце гісторыю Расіі. Народ заўсёды падтрымліваў анексію іншых земляў. Екатерина, якая прыйшла да ўлады, яна праславілася і ўвесь час знаходзіцца на п'едесталах расійскай гісторыі і чаліснасці, таму, што она пашырыла, значна пашырыла імперію. У той час і Беларусь, як Великае княжство Літоўскае, страціла сваю незалежнасць. Але это таксама гвалтоўныя шляхі. Это вайсковы прымус. Народ нас заўсёды быў супраць страты незалежнасці. І Тадеуш Касцюшка, і Кастусь Каліноўскі, і нават Янка Купала паказаў сваіх тутэйшых, да, што народ супраціўляўся так, што не хацеў нават беларусамі звацца. Тутэйшыя. І ўсё. Тутэйшыя. Ну не прымусіце нас быць беларусамі. Ну, зараз прымусілі. Карыстаемся этим словом, калі самаідэнтыфікуемся. Я вярнуся да падзей 19 снежня. Быў затрыманы, ну, праўда, потым адпусцілі, склаўшы пратакол і папярэдзіўшы, каб не парушаў закон 20 снежня Павел Севярынец. На Акрэсціна зараз знаходзяцца актывісты Еўрапейскай Беларусі Афнагель, там жа знаходзіцца Вінярскі, там жа знаходзіцца Урбанович, лідар Маладога фронту. Пра што гэта сведчыць, на вашу думку? Это сведчыць пра тое, што яны сядзяць. І ўсё. Але А які план? Але на 20... які план? Я б таксама хацеў бы ведаць, які алгарытм распрацоўвае пэўная частка людзей, якія знаходзяцца ва ўладзе. Чаму? Этых людзей... Вы не пралічваеце на тое, што гэта вот такі сцэнар на 20 число, што вот... Я думаю, это супраць незалежнасці. Все, што робіцца, затрыманне этих людзей, і это супраць незалежнасці. 100%. Але гэта не з'яўляецца, на ваш погляд, сведчаннем таго, што 20 числа улады, праваахоўныя органы рыхтуюць такі, скажем так, сілавы разгон акцыі, калі яна ўсё ж такі будзе. Слушайте, ну, мне просто вот вы весь час кажаце, што улады рыхтуюцца да разгону. Улады, якія ёсць патрыётамі Беларусі, яны рыхтуюцца да падтрымкі нашай акцыі. Да падтрымкі. Зразумела, што две часткі ёсць. Адны, якія знаходзяцца пры ўладзе за анексію Беларусі, другія з'яўляюцца патрыётамі Беларусі. Хто зараз знаходзіцца пры ўладзе? Хто будзе аддаваць такія загады і разагнаць плошчу? Хто? Зразумела, это могуць быць тыя людзі, якія зацікаўлены, каб Беларусь страціла сваю незалежнасць. Мы павінны рыхтавацца не толькі да этой акцыі, а да доўгай, цяжкай працы по захаванню нашай незалежнасці. Это толькі адзін маленькі крок у гэты бок. Дзякуй вялікі. Ну што ж, ўсё ж такі вы заклікаеце людзей прыйсці на плошчу, ці ўсё ж такі рыхтавацца, можа быць, вот там дома, на дачы, да такого доўгага шляху па захаванні незалежнасці? Вот зноў павінен в этой сувязі звярнуцца да 57-го артыкулу Конституции Республики Беларусь, где просто написано: «Оборона Республики Беларусь – обовязок и священный долг громадянина Республики Беларусь». Мы закликаем выконывать Конституцию Республики Беларусь, оборонять ее незалежность.
Вось на гэтай канстытуцыйнай ноце мы завершаем нашу размову з намеснікам старшыні народнай грамады і сябрам аргкамітэта па арганізацыі антыінтэграцыйнай акцыі спадаром Алесем Арастовічам. Дзякуй вялікі. Таксама дзякую вам.